Справа агульная. На Віцебшчыне стартавала прыродаахоўная акцыя «Беларусь сінявокая». Падчас яе навядуць парадак і добраўпарадкуюць берагі буйнейшых азёр паўночнага рэгіёна. Ідэя належыць эколагам і супрацоўнікам Дзяржаўнай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету. На возеры Палонскае ў Віцебскім раёне да акцыі далучыліся работнікі Варонаўскага сельскага выканкама і мясцовыя школьнікі. Гэта адно з самых папулярных месцаў адпачынку ў жыхароў абласнога цэнтра. Таму прывесці ў парадак берагавую лінію і акваторыю напярэдадні купальнага сезону вельмі актуальна. Да акцыі далучыліся і вадалазы МНС. Яны праверылі і ачысцілі дно возера. Акцент делается на водоемах, рекреационных зонах, где пользуются популярностью у населения, куда приезжают туристы отдыхать, с детками люди погулять, поэтому социально значимые объекты будут убраны все. Загрязнение отходами береговой линии влечет за собой как загрязнение почвы, так и загрязнение водных ресурсов. А это уже опасность для биоразнообразия, а также для здоровья человека, отдыхающих на данных водоемах. На тэрыторыі Віцебскай вобласці больш за 1300 азёр. У рамках акцыі «Беларусь сінявокая» плануюць ачысціць берагі некалькі дзясяткаў вадаёмаў у месцах масавага адпачынку людзей. Работы па навядзенні парадку ў прыбярэжных зонах будуць ладзіцца на працягу тыдня.